Худ-худ, іди сюды, дам яечаньку, а барачаньку. Вось так клікалі гаспадыні хута. Гэта такі нячысцік, дэман, который яднае ў сабе элементы хатніка, лазніка і русалчынага брата. Пабачыць хутніка не так проста. Звычайна яго наяўнасць вызначаюць па дзеяннях. Ён можа альбо дапамагаць па гаспадарцы, альбо шкодзіць. Напрыклад, худ вельмі любіць жартаваць з гасцей, можа ўкрасці і схаваць шапку, альбо рассыпаць гарох перад ноччу, а потым да раніцы яго сабраць. Калі гаспадыня хута добра даглядае і з ім мірная, то худ дапамагае ладзіць гаспадарку ў хаце. Пра такіх людзей, у каго спорыцца ўся праца, кажуць, напэўна, ім худ дапамагае. Ну, а калі людзі з хутам не сябруюць, то будзе ўсё вельмі кепска. Нядбайным гаспадарам худ можа устроіць нават пажар, і тады выгарыць уся сядзіба, а суседзяў не закране. Худ у гэты час можа перакінуцца ў некі прадмет, можа быць колам, альбо якім-небудзь збанком. І калі хто з суседзяў распазнае, што худ схаваўся ў гэты прадмет, возьме яго да сабе і прынясе ў сваю хату, то ў той хаце будзе лад. Худ аддзячыць яму за ўратаванне. Лепшыя сябры хута – гэта змей, цмок і клетнік. Але пра іх раскажам ужо іншым разам. А вы раскажыце, якія нячысцікі водзяцца ў вашых рэгіёнах і кім вас палохалі матулі, бабулі ці якія-небудзь дарослыя суседзі.